Сябры, вітаю. Стала вядома, што Олексі абсалютна неабгрунтавана знеслі ўсе каналы. Ён стварыў зараз новую пляцоўку, яна называецца «Перстріміць». Беларускамоўная аўдыторыя, магчыма, страціла яго, пад відэа будзе апісанне на яго новы канал. Тым новым навачкам, хто яшчэ не ведае, Олекса гэта той цудоўны украінскі блогер, якой вельмі шмат дапамагаў беларусам, якой вельмі шмат дапамагае зараз трымаць беларускую павестку. Таму, калі ласка, калі вы яшчэ не знаёмы з яго працай, далучайцеся, знаёмцеся, таму што гэта той яскравы прыклад, як неабходна чыніць супраціў і як неабходна бароцца за сваю краіну. Я жадаю Олексі шчыра павернення яго каналаў на інфапрастор украінамоўнага Ютубу. Ну і, канешне, не забываць, што барацьба трывае, трымаем штыхт, трымаемся адзін аднаго, плячо а плячо, разам і до кінца. Жыве Беларусь! Слава Україні!